Доброго ранку! Салют, сябры! Рады вітаць вас у нашым добрый ранку! Сёння панядзелак. Ой, дзяўчынкі і хлопчыкі, не трэба насуплівацца і цяжка ўздыхаць. Чаму? Таму што пачынаецца не проста тыдзень, а вясёлы масленічны тыдзень. Ура! Віншуем вас, сябры, з першым днём масленицы. Масленіца – гэта тыдзень перад пачаткам Вялікага посту. Хтосьці яго называе масленкай, сырным тыднем ці сырніцай. Чаму такія назвы? Таму што галоўныя стравы тыдня – масла, тварог, сыр і, безумоўна, блінцы. Калі у вас сёння на сняданак блінчыкі, вы не прагадалі, мае даражэнькія. Смачны блін – галоўны атрыбут масленицы. Са старажытных часоў круглы жоўты блін сімвалізаваў сонца, якое ўсё ярчэй разгараецца, набліжаючы вясну. Блінцы, бліночкі, бліны, як колы ў вясны, кажуць у народзе. Блінамі частуюцца на працягу ўсяго масленічнага тыдня. А кожны дзень святочнага тыдня мае сваю назву. Панядзелак – сустрэча. У гэты дзень нашы продкі пяклі блінцы, рабілі абледзянелыя пагоркі, будавалі снежныя крэпасці. А ўторак – зайгрышы. Запрашалі ў госці сваякоў і сяброў, частавалі блінамі, коўзаліся з горак. Серада – ласуха. У гэты дзень зяць са сваякамі і сябрамі прыходзіў да цешчы на бліны. З чацвярга пачыналася шырокая масленіца, разгул, катанні на конях, розныя спаборніцтвы, гульні, карагоды, захоп снежнай крэпасці і смачныя пачастункі. Пятніца – цешчыны вячоркі. Калі цешча прыходзіла да зяця на бліны. У суботу ладзіліся залоўкіны вячоркі. Збіраліся дзяўчаты пачаставацца і папляткарыць. Апошні дзень тыдня – гэта праводзіны ці даравальная нядзеля. Нядзелю называлі даравальнай, бо людзі прасілі ў сваякоў і сяброў дараваць крыўды. А пасля збіраліся разам, каб спаліць пудзіла масленицы, якое увасабляла халодную зіму. Людзі з радасцю развітваліся са сцюжамі, маразамі да наступнага году. Вось такі вясёлы масленічны тыдзень пачаўся. Будзем есць блінцы і святкаваць масленіцу. Ну і мультики глядзець, вядома. Адпачылі, сябры? Вядома, Лесік. А што зараз прапануем дзяўчынкам і хлопчыкам? Не толькі дзяўчынкам і хлопчыкам, але і табе, Дарына. Мы прапануем... Кася, вы штосьці прыдумалі? Мы з Лесікам загадзя падрыхтавалі... Сюрпрыз! Сюрпрыз? Так, будем знаёміць цябе і нашых гледачоў са сціплымі і палахлівымі істотамі, якія лічаць за лепшае пазбягаць сустрэч з чалавекам і заўсёды ад яго хаваюцца. Вось як! Як жа вы мяне з імі пазнаёміце? Шапка-невідзімка табе не спатрэбіцца. Мы з імі дамовіліся. Як? Ай! А гэта наш сакрэт. Ад цябе і тэлегледачоў патрабуецца толькі зручна ўладкавацца і ціхенька сядзець. А ўсё астатняе мы зробім самі. Гатовы? Гатовая. Знаёмцеся. Гэта цеця Рук. Наш з Лесікам зямляк. Знешне нагадвае глушца, але меншы за яго. Калі некаторыя з вас, сябры, параўнаюць цецярука з пеўнем, а цяцер з курамі, то вы ў нечым будзеце мець рацыю, бо цецярукі з атраду курападобных. Цяцеры, як і хатнія куры, бурыя, з рудым ці шэрым адценнем. Сціплыя дзяўчынкі, праўда? Так, чаго не скажаш пра цецярука. Зірніце на яго, колькі гонару. О, ён не быў у фраку, чорнага колеру з фіялетавым адценнем. А белыя пёры, аздабленне на крылах і хвасце заўважылі? Ну, франт, не менш.
Згодны. І вы спытаеце, няўжо гэты фанабэрысты цецярук з ярка-чырвонымі кольцамі вакол вачэй у выглядзе броваў палахлівы? Настолькі палахлівы, што ледзь пачуеш шорах, хаваецца ў кусты ці становіцца на крыло і бывае. Неверагодна, але факт. Цецярук такі. Дзе ж яго можна ўбачыць краем вока, калі атрымаецца падкрасціся цішком? Раскрыю сакрэт. У нашай краіне цецярукоў можна заўважыць у паўночна-ўсходніх раёнах і цэнтральнай частцы Палесся. Цецярук выбірае мясціны, парослыя бярэзнікам, алешынай ці асінай, а таксама ускраіны мохавых балот. Калі побач будзе поле са збожжавымі, цудоўна. Зярняты пажаданы ласунак для цецярука. А не будзе збожжавых? Цецярукі перажывуць. Улетку ягады, не горшы варыянт прысмаку. Суніцы, буякі, ажыны. Ай, птушкі з радасцю імі пажывяцца, а таксама кветкамі і насеннем раслін. Увосень цецярукі шукаюць ежу ў высокай траве. Там птушкі адчуваюць сябе ў бяспецы. Часам яны выбіраюцца на ўзлесак, аддаючы перавагу бярэзніку. А што ж робяць цецярукі ўзімку, калі студзёна і голадна? Не хвалюйцеся, яны знаходзяць, як пратрымацца да вясны. Ужываюць хваёвыя шышкі, ягады ядлоўцу, не грэбуюць пупышкамі бярозы, асіны, вярбы і алешыны. Значную частку жыцця цецярукі праводзяць на зямлі, аднак узімку кормяцца на дрэвах. Як вы заўважылі, цецярук асцярожны і прадбачлівы. У яго выдатны слых і зрок. Гэта дапамагае яму ратавацца ад драпежнікаў і ад чалавека са стрэльбай. Калі птушка адчуе небяспеку, шорах ці скрып снегу, адразу ж адлятае на вялікую адлегласць. Палёт у цецярука хуткі і энергічны. У халодныя снежныя зімы цецярукі хаваюцца пад снегам, утвараючы там тунэль з камерай на канцы. Па зямлі яны бегаюць хутка, як хатнія куры. Вас цікавіць, які ў іх голас? Розны, скажу я вам. Цяцеры, дзяўчынкі, кудахчуць, як куры. А фанабэрыстыя цецярукі звонка мармычуць. Калі ж расхвалююцца, глуха крычаць. Пачуць цецярукоў звычайна можна вясной, падчас такавання. Астатнюю частку года яны маўклівыя, бо празмерна асцярожныя. Што ж, цецярукі, прыемна было пазнаёміцца. Дзякуй, Кася і Лесік, за такую прыемную магчымасць убачыць такіх скрытных птушак. І мы рады, што атрымалася наладзіць сустрэчу. А зараз, сябры, давайце глядзець мультфільм. Ну што, адпачылі? Яшчэ як! А зараз? А зараз некалькі цікавых фактаў пра белых мядзведзяў, якія сведчаць пра выдатны інтэлект касалапых. Здзіўляйцеся! Белыя мішкі разумныя і вынаходлівыя. Бо жывуць у складаных умовах арктычнага клімату. Так, Дарына, яны адаптаваліся і навучыліся выкарыстоўваць розныя стратэгіі для палявання. Можна падумаць, што ім складана паляваць. Самі белыя і снег белы падкрадуцца так, што і не заўважыш. Ёсць адно але, Кася. Белых мішак у беласнежнай Арктыцы выдае чорны нос. Чорны нос! І як жа яны яго маскіруюць? Некаторыя даследчыкі заўважылі, што падчас палявання белы мядзведзь прыкрывае чорны нос лапамі, каб той не выдаваў яго прысутнасць. Калі так, то мішка знаходлівы. А то! Таксама было заўважана, што белыя мядзведзі выкарыстоўваюць прылады, каб дастаць здабычу з вады. Ловяць рыбу вудачкай. Не, безумоўна. Даследчыкі бачылі, як мішка разбіваў лёд каменем, каб дабрацца да здабычы ў вадзе. Бач ты яго, які разумны! А яшчэ белыя мядзведзі падпільноўваюць цюленяў. Сапраўды, як на крыгах, так і пад вадой.
мишки выдатно плавають. Яны разумныя і вельмі вынаходлівыя. Гэтага патрабуе жыццё у суровай Арктыцы. Ой, і не кажи, Дарина. Добре, що у нас комфортний клімат. Можна розслабитися. І мультик паглядзець. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Радаснага і паспяховага! А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!